Тым часам гаспадарства сваё меню інфармацыйна-публіцыстычна суб'ектыўнае падрыхтаваў і Сцяпан Святлоў, вядомы беларускі блогер Нехта. Сцёпа, добрый вечар табе, і што чакае нас сёння ў тваім суб'ектыўным меню? Прывітанне. Сёння мы будзем пачынаць не з традыцыйнага сюжэту, як звычайна, а з вельмі важнай і сур'ёзнай навіны, можна сказаць, экстрэннай, бо беларускае тэлебачанне абвясціла вайну новым медыям. Боже, им все война, нейкая хочется. Так, я б хацеў, конечно, штосьці добрае пра беларускае тэлебачанне сказаць, але ўсё добрае яны ўжо самі пра сябе сказалі. Вось. Мне, конечно, прыемна, што беларускае тэлебачанне, БТВ, СТВ, ОНТ глядзяць мае відэа, але прыкра, што не разумеюць. Вось. А навіна ў чым? Мне на мой канал даслалі адразу некалькі скаргаў, нібыта, што я незаконна выкарыстоўваю контент дзяржаўнага тэлебачання. А як насамрэч? А насамрэч ёсць такое паняцце, як добрасумленнае выкарыстанне, калі дзяржаўнае тэлебачанне з'яўляецца манапалістамі, то бок не дапускаюць незалежных журналістаў на нейкія сустрэчы, то мы можам спакойна браць іхныя відэа, і гэта і ёсць добрасумленнае выкарыстанне. Што адказалі з Ютуба арбітры? Адно відэа сапраўды заблакавалі, таму што яны угледзелі, што там не было добрасумленнага выкарыстання, але 5 відэа, на якіх БТ запытвала нібыта, каб іх таксама заблакавалі, яны сказалі: не, прабачце, гэта добрасумленнае выкарыстанне. Таму, я думаю, вайна яшчэ будзе працягвацца, не мы яе пачыналі. Вось. І ведаеш, хто гэта быў увогуле? Я паглядзеў, там ёсць асоба, Ганна Тітова з беларускага тэлебачання. Я ВКонтакце статус агент АТН. І гэты агент займаецца якраз гэтай вайной, я так разумею. Там напісана знойдзена ўручную, то бок яна шукае. Праца палягае на тым, каб шукаць відэа, на што ідуць нашыя падаткі. Дарэчы, так. Белтэлерадыёкампанія атрымае з бюджэту 48 мільёнаў долараў у гэтым годзе, у наступным. Гэта на 10 мільёнаў больш, чым у гэтым годзе. Цікава, ці вось гэтая Ганна Тітова якраз займаецца і страйкамі для Белсату, таму што мы таксама атрымлівалі, прынамсі раней, вось гэтыя страйкі таксама да нас закідвалі, хаця мэта відавочная папросту прыкрыць каналы. Сапраўды, атака вядзецца і на блогераў. Я нагадаю, што канал грамадства Гомель ці Сергей Пятрухін з народнага рэпартэру таксама патрапляюць пад ціск адміністрацыйны, нават крымінальны. Чым гэта можна патлумачыць? Гэта можна патлумачыць... Нема больш як апаніраваць? Адное толькі тлумачэнне. Ніхто не давярае беларускаму дзяржаўнаму тэлебачанню. Калі вас падтрымлівае 80% грамадзянаў, то вы не будзеце займацца такімі рэчамі. Калі у вас 48 мільёнаў долараў бюджэту штогод. І пры гэтым не давярае БТшнікам нават Ютуб, які сказаў: слухайце, все абсалютна законна. Я пра гэта зраблю яшчэ асобнае відэа. Будзем абавязкова глядзець, а пакуль што, магчыма, нейкія іншыя тэмы. Так, пачынаем, я думаю, суб'ектыў. Паехалі. БРСМаўцам аўтаматы, Донбасу выбары, а беспрацоўным працу, якія з гэтых заяваў бліжэйшыя да рэчаіснасці, ведае Алесь Залеўскі. Пакуль у курапацкім лесе падчас ночы расстраляных паэтаў актуальная беларуская інтэлігенцыя малілася ды ўшаноўвала памяць бязвінна забітых у 37-м годзе, Александр Лукашенко з Качанавай святкавалі, спявалі песні пра камсамол ды ностальгавалі за былымі часамі. Правда, з камсамолам актуальным куды больш весела. Пасля зліву ў сеціва запісу, як заганяюць дзяцей у БРСМ завучы і настаўнікі. Хотите, вы не хотите, забрали, как билет взяли в зубы, положили дома на полочку, сидите, заткнитесь, все. Стала зразумела, чаму Лукашенко прапанаваў БРСМаўцам аўтаматы. Ну як яшчэ заманіць у гэтую арганізацыю беларусаў? Пра камсамол ностальгічна, але куды цікавей выступаць за трыбунай міжнароднай. У межах Мюнхенскай канферэнцыі па бяспецы, што праходзіць сёлета ў Менску, Александр Лукашенко меў амаль паўгадзіны эфіру перад замежнымі госцямі. Великие державы теряют статус гарантов стабильности. Традыцыйна пажурыў Трампа з Пуціным, пахваліўся клачком стабільнасці ў цэнтры Еўропы, але, як заўсёды, самае цікавае было, калі Лукашенко адклаў бок паперку з тэкстам выступу. Мы не хотим перед вами здесь выпендриваться. У прыватнасці ён прапанаваў правесці і пракантраляваць выбары на Донбасе. Што ж, геапалітычныя амбіцыі ў бацькі на месцы, бо мы ўсе ведаем, хто на гэтых выбарах элегантна пераможа, а Донбас замест Расіі уступіць у Беларусь.
Беларускі ўрад упершыню апублікаваў дадзеныя пра колькасць беспрацоўных, падлічаную паводле методыкі Міжнароднай федэрацыі працы. Апынулася, што без працы ў Беларусі знаходзіцца больш за 240 тысяч чалавек, а не 20 тысяч, як упарта казала нам дзяржава дагэтуль. Чакаем на наступны крок уладаў. Налічыць паводле гэтай жа методыкі і суму грашовай падтрымкі для беспрацоўных. Цяпер яна складае 25 рублёў на месяц. Праўда, у такім разе на працу перастануць хадзіць больш як 150 тысяч беларусаў, якія атрымліваюць у месяц менш за 300 рублёў заробку. Ну бо які сэнс? Запишись в БРСМ, будешь правильный совсем учат школе. Ведаеш, колькі БРСМ атрымае у 2019 годзе грошай? Ну, хіба што больш, чым гэтым 6,8 мільёна. Яшчэ больш, так, 3,2 мільёны долараў. 3,2, ну слухай, менш атрымліваецца, а ў выглядзе 6,4. А ў выглядзе ўзносаў яшчэ дадатковыя 750 тысяч долараў. Гэта 6 апаратаў МРТ, гэта зарплата по 500 для 658 лекараў і настаўнікаў за цэлы год. Гэта 4 мільёны школьных абедаў і 39 машынаў хуткай. Я вось падумаў, а ці коля ў БРСМ, ці плаціць ён узносы? Слухай, ну наўрад ці. Я думаю, што Коля гэта ўжо тая прыступачка, ну ёсць моладзь якая, ёсць вось БРСМ, которые вось абслугоўваюць улады, ёсць тыя вот там пятая колона, як Лукашенко казаў, дзеці пятай колоны, ёсць Коля, который, ну ён сын Лукашэнкі старэйшага, ён ввогуле стаіць асобна. Таму я думаю, пад яго яшчэ не прыдумалі нейкі саюз. Я думаю, бацька здае грошы на білет сына. Ну, конечно. На гэтым тыдні адбылася сустрэча Лукашэнкі з актывам БРСМ. Дарэчы, чым адрозніваецца актыў БРСМ ад пасіву БРСМ? Ну, пасіў гэта каго загналі дубцамі і крыкамі, запалохаваннямі, а актыў гэта, которые вось самі заганяюць дзеля нейкіх там прэферэнцый. Ну, мне так здаецца. Вось пастухі і бараны, там, ну, вось неяк так. Ну, такія паралелі цікавыя. Вось на гэтай сустрэчы Лукашенко падтрымаў прапанову, каб чырвона-зялёны сцяжок падарылі кожнай сям'і падчас перапісу насельніцтва. Цікава, ці будзе статыстыка, колькі людзей гэты сцяжок узялі. Але мяне яшчэ... Я думаю, што не будзе, і не будзе нават лічбаў, колькі на гэта з бюджэтных грошай пайшло. У меня есть яшчэ одна ідэя. Давайте тады і партрэт правадыра заадно падарым. Ой, ну, вось замест іконы ён будзе, слухай, аберагаць ад вайны, ахоўваць стабільнасць. А каб доме было по 500, трэба вось так. Трэба яму якую-нибудь там монетку можа прыклеіць на лоб, як ты думаеш тады? Магчыма, калі ёсць. Хаця разам з гэтым, ведаеш, Сцёпа, можна проста як падстаўку пад штось. А вось падстаўка гэта можа быць. Альбо, ну, я не ведаю, цвёрдая папера, так? Так. Ну, тады прапанова здымаецца. Добра, што яшчэ? Па дарозе да камунізму асобна ўзяты завод змог адмовіцца ад выкарыстання грошай. Ура, гэта той самы завод у Оршы, куды Лукашенко прыязджаў разнасіць усіх. Не той самы, але ў Оршы, дзе навадзілі парадак жестачайшы. На мясакамбінаце будуць выдаваць вось такія, не ведаюць, не бачу, ці ты бачыш вось гэтыя купоны. Не, мне показалі нейкую женщину ў акулярах. Нешта не тое, але добра, павер просто на слово. Вось, і будуць не грашыма, а купонамі на прадукты. Гэта тое, што было вось адразу пасля Савецкага Саюзу? Гэта тое, што нам трэба. Ну, яны вось святкуюць в ЛКСМ стагоддзе, ўсё жывуць гэтым цалком, і вось дажылі да купонаў. Эканамічны цуд. Вось. Некаторыя нашыя гледачы наракаюць, мы, маўляў, паказваем адзін толькі негатыў і не хочам заўважаць усяго, што сапраўды робіцца навокал. Мы паважаем ваша меркаванне і прыслухоўваемся да яго. Таму забярэм кавалак хлеба ў дзяржаўнага тэлебачання і распавядзем вам пра паляпшэнні сітуацыі ў краіне, якіх вы, магчыма, маглі не заўважыць. Беларуская чыгунка ўжо загартаваная на нараканні пасажыраў, якія скардзяцца то на старыя цягнікі а-ля лазня ўлетку, лядоўня ўзімку, то на высокія кошты, то на малую хуткасць руху. І сапраўды шлях з горадні ў Жлобіна, гэта каля 500 кіламетраў, міжрэгіянальным эканом-класам займае 12 гадзінаў, а дакладней займаў, бо беларуская чыгунка развіваецца. Калі раней, напрыклад, я ездзіў праз горадню і мой цягнік шоў да Жлобіна літаральна прыкладна 11 гадзін 40 хвілінаў, то зараз едзе 10 гадзінаў 50 хвілінаў. То бок прагрэс такі відавочны.
Для параўнання цягнік Варшава-Берлін такую ж адлегласць пераадолевае амаль у 2 разы хутчэй, але затое там няма такой атмасферы, як у нас. Можна выйсці ў Баранавічах, напрыклад, бо у Баранавічах цягнік стаіць прыкладна 40 хвілін, набыць марозіва, пастаяць на пероне, на платформе, паразмаўляць з рознымі іншымі пасажырамі, ну і так правесці час. А тыя, каму карціць хутчэй, мусяць разумець, што прыярытэт у грузавых цягнікоў. То бок пасажырскі цягнік элементарна даганяе грузавы састаў, які трэба здымаць з графіку, што эканамічна невыгадна. Затое беларуская чыгунка на ўсю моц імчыць за сучаснымі тэхналогіямі. Да прыкладу, У цягніку Мінск-Гомель Wi-Fi працаваў 10 хвілінаў. а хто не паспеў ускочыць у апошні вагон, каб ацаніць па заслугах паляпшання на чыгунцы, можа наведаць стадыён «Дынама», што недалёка ад Менскага вакзалу. Там нарэшце развязалі праблему з вадасцёкам. Цяпер вада льецца не на гледачоў, а на лесвіцу. А якія паляпшэнні заўважаюць у горадні, адным з найлепшых гарадоў краіны паводле Лукашэнкі? Ничего не вижу хорошего. Ничего. Даже не могу сказать, что улучшается. Марк, что улучшается? Больше становится табачных киосков. Вот. Благосостояние. С 1 ноября повышаются пенсии. Жизненный уровень повышается, чистота в городе, гости приезжают, безвизовый въезд. Гродно становится более красивым, чистым, причем с каждым годом. Зарплаты поднимаются вроде как. Я даже не знаю, у нас, по-моему, ухудшается все только. Честно сказать, лучше и не говорить. Степа, скажи, колькі тебе вот заплатили за За ўсё гэта? Зараз пагляджу. 2 шекеля. Шекеля? Ну. Табе хто платіць? Не Держдеп, Не. не БТ? Не. Але ты нешта іншае пытаешся, бо там пра чыгунку было. Беларуская чыгунка зладзіла акцыю «Стоп-Заяц». «Стоп-Заяц» 166 БРСМаўцаў у тым ліку дапамагалі выяўляць міліцыі безбілетнікаў. І за ўвесь дзень колькі было выяўлена? 3 безбілетных пасажыра. 166 БРСМаўцаў выяўлялі, міліцыя, кантралёры. Ну, в принципе, ты ведаеш, такая ж самая ситуация будзе і з вось гэтым паляваннем на дармаедаў. Там будзе створана ў 10 разоў больш афіцыйных дармаедаў, которые будуць ганяцца за людзьмі, якіх яны абзываюць дармаедамі. В принципе, схема такая вось і ёсць. Яшчэ пра недарэчныя думкі чыноўнікаў, на мой погляд. У Беларусі могуць забараніць здымаць людзей без іхнай згоды. З адпаведнай прапановай выступіла МУЗ ды рэспубліканская калегія адвакатаў. Як будуць выглядаць вулічныя апытанні ў Беларусі, калі забарона ўвойдзе ў жыццё? Ужо цяпер на практыцы спраўдзіў Сергей Падсасонны. Ну што ж, спадарства, калі гэты закон увойдзе ў моц, то апытанне, якое мы будзем рабіць, магло б выглядаць так, бо я таксама не даю дазвол, каб мяне здымалі, таму, калі ласка, не здымаем. Во всем существует мера. Ее определить весьма трудно, но она существует. Ну вось з вами мы размаўляем, ці ёсць нейкая таямніца, ці вы б не хацелі там вас пабачыць? Нету нічого таємничого. Вось так вам бы было прыемна, каб вас вось Нет, так бачылі па нет. тэлевізары? Нет. Вось уявіце сабе, прыходзіць журналіст да вас і вось так здымае. Вам прыемна? Ну, мне вообще неприятно, когда меня вот так останавливают, начинают спрашивать провокационные вопросы. Извините. А яшчэ можна ўзяць інтэрв'ю, напрыклад, вось у такіх кустоў, у якіх не трэба пытацца пра ніякі дазвол. Цікава, што яны пра ўсё гэта думаюць. Нецелесообразно, скорее всего. Почему бы и нет? Почему не снимать? Ну, это почему не снимать? Ну да. Почему не снимать? Можно, я думаю, снимать. Нельзя запрещать. А вот так говорить приятно журналистам? Я думаю, что нет необходимости в этом. Дзіўны, да. А яшчэ, спадарства, можна забараніць дыхаць, есці, Пить. Ну и яшчэ шмат якіх словаў ёсць у слоўніку. Я думаю, что тут без абмежаванняў могуць дзейнічаць міністэрствы, выдумляць на ўсе лады. Еўросаюз плануе ўмацаваць знешнія межы пры дапамозе дэтэктараў хлусні са штучным інтэлектам. Ну, цікава. Пры праходжанні кантролю будзе такі прыборчык, які ў цябе будзе пытаць, «Или пан папіросов?»
или алкоголя. И что ты поwiesz? Ну, я пам'ятаю, як завжди. Я скажу, як завсёды їх нема, бо усі контрабандисти, які їх мають, вони ж їх при собі не тримають, вони сховають, а самі сидять без Але їх. все так думають. Він буде аналізувати Я думаю, міміку. гэта для іншага, гэта для чыноўнікаў беларускіх зроблена. Санкцыі супраць іх адмянілі, але дэтэктар не прайшлі, сядзіце ў сябе там. Але яны будуць аналізаваць міміку падарожніка, і калі ўгледзяць спробу падману, то накіруюць на дадатковую праверку. Ну, вельмі цікава. І, дарэчы, вельмі смачныя шэкелі, дзякуй табе за іх. Калі ласка. Сцяпан Святлоў упрыгожыў і ўсмачніў эфір Белсату.